Што новага стала вядома пра смерць маладога міністра? Чаму Лукашенка нечакана адпускае палітвязняў, а таксама якая гучная крымінальная справа разварочваецца ў Беларусі проста цяпер? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Раскручваецца новая гучная справа. Лукашенка і яго сілавікі ўзяліся за гульнявы бізнес. На мінулым тыдні адбыўся пагром адразу ў некалькіх беларускіх казіно. Адно з іх называецца проста ў гонар трасы, на якой знаходзіцца. Гэта вялікі клуб М1 у Дубровінскім раёне, які стаіць за 500 метраў ад уезду ў Беларусь з Расіі. Сведкі кажуць, што сілавікі наляцелі масава. Прыехала аж некалькі машын спецназа, і ў выніку затрымалі начальства гульнявога клуба, а таксама некаторых работнікаў, агулам некалькі дзясяткаў чалавек. Вядома, што ім будуць ставіць у віну эканамічны крымінальны артыкул. А вось гасцей з Расіі, дарэчы, сілавікі адпусцілі. Прычым гэта быў не адзінкавы выпадак. Падобны пагром прайшоў і ў сталіцы. Сілавікі заляцелі ў казіно «Опера», якое знаходзіцца ў мінскім гатэлі «Пекін». Там таксама прайшлі затрыманні ператрусы. Сведкі кажуць пра выламаныя дзверы. Цяпер гэтая установа часова не працуе, прычым па нашай інфармацыі справы «Опера» і М1 звязаныя, і тых і другіх абвінавачваюць ва ўтойванні часткі выручкі. Карацей, усё адбылося па звыклай схеме лукашэнкаўцаў. Нешта зразумелі на прыкладзе адных і пайшлі кашмарыць усіх астатніх па шаблоне. Хаця ёсць інфармацыя, што самі работнікі гульнявых устаноў думаюць, што на іх быў нейкі данос. Прычым пагромы працягваюцца. Пакрысе становіцца вядома пра обшукі і арышты ў іншых арганізацыях, якія займаюцца азартнымі гульнямі. Агульная колькасць часова затрыманых можа дасягаць ажно сотні чалавек. Смерць міністра і ціск КДБ. Сталі вядомыя падрабязнасці сыходу з жыцця міністра транспарту Беларусі Алексея Аўраменкі. Чыноўніка не стала год таму, 4 ліпеня 23 года, і ніякіх падрабязнасцяў трагедыі дзяржаўныя СМІ не прыводзілі. Вось толькі сам Лукашенка чамусьці назваў чыноўніка не памерлым, а загінулым. Цяпер жа нашы крыніцы расказалі некаторыя акалічнасці. Незадоўга да смерці 45-гадовы Алексей Аўраменка трапіў у прыцэл органаў дзяржаўнай бяспекі. Сілавікі падазравалі, што міністр датычны да махінацыі з паказчыкамі працы ведамства. Прычым сам Аўраменка лічыў сябе сумленным чалавекам і з прэтэнзіямі згодны не быў. Як кажа адзін з нашых суразмоўцаў, цытата: «Я думаю, што ён не вытрымаў ціску і спыніўся на апошнім спосабе захаваць сваё добрае імя і свабоду». Канец цытаты. Такім спосабам міністр Аўраменка палічыў самагубства. У сваім гаражы ён выпіў тэхнічнай вадкасці для ахалоджвання рухавіка і страціў прытомнасць. Чыноўніка вельмі хутка знайшоў адзін з блізкіх, і тады ён быў яшчэ жывы. Міністра завезлі ў бальніцу і часова вярнулі ў прытомнасць, але ўнутраныя органы ўжо былі незваротна пашкоджаныя і шансаў не было зусім. Пры гэтым, як кажуць нашы крыніцы, Аўраменка яшчэ паспеў патлумачыць блізкім, чаму спрабаваў забіць сябе. Адзначым, што Александр Лукашенка на цырымонію пахавання свайго міністра не прыехаў. Адна з галоўных навінаў гэтых дзён – вызвалення часткі беларускіх палітвязняў. 2 ліпеня Лукашенка раптам заявіў, што гатовы адпусціць частку палітзняволеных, якія маюць цяжкія хваробы, перш за ўсё анкалогію, і ўжо 3 ліпеня людзей пачалі адпускаць. Дакладныя лічбы пакуль невядомыя, але па розных даных вызвалілі як мінімум дзясятак чалавек. Іх імёны пакуль не называюць з мэтаў бяспекі ці па просьбах сваякоў, але вядома, што выйшаў на волю старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў, асуджаны на 10 гадоў за змову з мэтай захопу ўлады разам з палітолагам Фядутам і юрыстам Зянковічам. У Кастусёва падчас зняволення знайшлі анкалогію, але падрабязнасцяў пра яго здароўе пакуль няма. Галоўнае пытанне, што ж вымусіла Лукашэнку пайсці на такі крок і адпусціць хаця б частку сваіх закладнікаў. Тут ёсць некалькі версій. Першае, што палякі ўсё ж прагнулі Лукашэнку сваімі пагрозамі закрыць мяжу. І тады ці па сваім рашэнні, ці праз намёкі Кітая Лукашенка быў вымушаны пайсці на кампраміс. І вось у такім выпадку гэтая нечаканая амністыя для хворых на самай справе прыкрыццё, каб не так кідалася ў вочы вызвалення аднаго канкрэтнага чалавека, журналіста і актывіста польскай меншасці ў Беларусі Андрэя Пачобута, які асуджаны на 8 гадоў. Польшча даўно кажа, што для нармалізацыі адносінаў Лукашенка павінен выпусціць Пачобута і спыніць атакі мігрантаў. Праўда, ці ёсць сярод вызваленых Пачобут, пакуль невядома. Калі ён выйшаў, то гэтая версія хутчэй за ўсё і будзе найбольш блізкай да праўды. Калі ж Пачобут застаўся за кратамі, то падобна, што ў
ўсё гэта асабістая ідэя Лукашэнкі. Можа, ён такім чынам хоча даць нейкі сігнал сваім, можа чужым, а можа проста старэе і задумваецца пра хваробы і смерць. Галоўнае, што ў такім выпадку нежаданне Лукашэнкі выпускаць пачобута будзе выглядаць ужо паказальным. Кшталту я ў сябе варачу, што хачу, і нічога вы мне не зробіце. І гэта толькі яшчэ больш разлуе палякаў. А яны ўжо цяпер настроеныя вельмі рашуча. Проста гэтымі днямі польскі бок арганізаваў вельмі пільныя праверкі кантэйнераў у грузавым тэрмінале Малашевічы. Большасць грузаў там ідзе з Кітая транзітам праз Беларусь. Праверкі доўжыліся роўна 33 гадзіны і скончыліся так жа раптоўна, як і пачаліся. Гэта быў безумоўны сігнал Лукашэнку. Выпускай пачобыта і спыняй правакацыі мігрантаў, бо мы гатовыя дамаўляцца, але гатовыя і пасварыцца канчаткова. Публічна Лукашенка нічога не адказаў, але гэта відавочна яго нервуе. Павел Латушка, спасылаючыся на свае крыніцы, паведаміў, што Лукашенка правёў ужо аж 2 закрытыя пасяджэнні, а таксама сабраў раду бяспекі. Галоўнай тэмай было менавіта абмеркаванне магчымага закрыцця Польшчай памежных пераходаў. Лукашенка разумее, да якіх эканамічных наступстваў можа прывесці блакада тавараў, калі да гэтага далучыцца Літва і Латвія. Калі коратка, то гэтыя наступствы будуць для яго катастрофай, бо ён наробіць праблем не толькі для Беларусі, але і для важных партнёраў, як той жа Кітай. Праўда, магчымы і прамежкавы варыянт, што Лукашенка ўсё ж адпусціць пачобута, але працягне атакі мігрантаў з Беларусі, бо анансуючы выхад часткі палітвязняў, ён адначасова запэўніў, праблемы суседзяў з мігрантамі яго мала цікавяць. Главное состоит в том, что я не намерен отдавать приказ пограничникам, военным и прочим гражданским лицам, чтобы они защищали Европейский Союз на границе Беларуси и Польши. Вы накинули удавку на нашу шею и нас душите, и нас еще заставляете, чтобы мы защищали вас от этих бедолаг. Дарэчы, 2 словы ў працяг тэмы. Кітай для Лукашэнкі цяпер настолькі важны, што ён нават выступаючы на парадзе 3 ліпеня згадаў пра гэта. Маўляў, мы супрацоўнічаем у ваеннай сферы з Кітайскай Народнай Рэспублікай. Не забывайцеся. Ну а пасля парада Лукашенка адказаў, чаго больш за ўсё ён баіцца і чаму падскоквае сярод ночы ў халодным поце. Самый сложный период у настоящего президента – это высокое доверие народа. Вот каждый день, утром, вечером, ночью ты просыпаешься в холодном поту и думаешь, тебе же доверили, как бы не подвести. Вот у настоящего президента это самое тяжелое. Ці атрымае Лукашенка ад Китая па шапцы за свае сваркі з палякамі, будзе зразумела ўжо хутка. Проста сёння ён сустракаўся Сі Цзіньпінам на саміце Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Таму, ведаючы Лукашэнку, у наступных выступах без паперкі ён так ці інакш прагаворыцца пра вынік гэтай размовы і, магчыма, будзе прачынацца ў халодным поце ўжо з іншай нагоды. Гродзенская даносчыца Ольга Бондарова абурылася выступам Лукашэнкі. Прэтэнзія нечаканая. Маўляў, а чаму гэта ў яго прамове на 3 ліпеня не прагучала імя Сталіна? Тут цытата Бондаравай. Не ведаю, хто піша прэзідэнту тэксты, але заявіць пра захапленне геніем Жукава, Васілеўскага, Антонова і ні словам не згадаць вярхоўнага галоўнакамандуючага таварыша Сталіна – гэта за гранню. Перакрывіла. Як ты ставішся да вялікіх папярэднікаў, так будуць ставіцца і да цябе. Карма. Канец цытаты. Увогуле, гэта ўжо не першы наезд даносчыцы на Лукашэнку і яго сям'ю. Яна ўжо называла нявестку Лукашэнкі змагаркай, пасля крытыкавала Алімпійскі камітэт, якім кіруе Віктор Лукашенка, а цяпер даносчыца ўжо выказвае заўвагі і непасрэдна Аляксандру Лукашэнку, прычым у яго улюбёнае свята. Праўда, калі ў сітуацыі з лукашэнкаўскай нявесткай Бондарова апраўдывалася тым, што, маўляў, не ведала, хто гэта, то тут ужо такія казкі дакладна не спрацуюць. Карацей, запасаемся попкорнам і чакаем працягу гэтай гісторыі. Пошукі 4гадовай дзяўчынкі пад Камянцом скончыліся трагічна. Малую знайшлі нежывой у вадаёме на тэрыторыі мехдвара ў аграгарадку Пілішча. Што дакладна прывяло да трагедыі і ці няма там крымінальнага следу, пакуль невядома, але падобна, што гэта проста чарговы няшчасны выпадак. Нагадаем, што дзяўчынка прапала ў панядзелак у другой палове дня. Яна сышла са двара ўласнага дома і больш яе ніхто не бачыў. Пошукі пачаліся ў той жа дзень. У іх удзельнічалі сотні чалавек, але, на жаль, скончылася ўсё сумна.
Яшчэ адна бяда адбылася ў Драгічынскім раёне. Там кіроўца легкавога аўтамабіля выехаў на сустрэчную паласу, дзе урэзаўся ў фуру лоб у лоб. Усе, хто быў у легкавіку, загінулі. Гэта 4 чалавек, 3 дарослых і 10гадовая дзяўчынка. Што стала прычынай аварыі, пакуль невядома. Апальных чыноўнікаў будуць судзіць па другім коле. Цікавыя справы адбываюцца на Гомельшчыне. Там у раскладзе судоў з'явіліся імёны ажно 3 прадстаўнікоў улады. Гэта былы намеснік старшыні рэчыцкага райвыканкама Віталь Памаз, які адказваў у раёне за сельскую гаспадарку, экс-дырэктар аграпрадпрыемства Урыцкае Андрэй Саханкоў і былы першы намеснік райвыканкама зведкі Сяргей Заблоцкі. Іх справы паміж сабою не звязаныя, але вось што цікава. Усіх 3 ужо судзілі ў 23-м годзе роўна па тых жа артыкулах, што і цяпер. Памаза тады абвінавацілі ў перавышэнні ўлады, але яго прысуд невядомы. Саханкова прызналі вінаватым у злоўжыванні паўнамоцтвамі за падзеж жывёлаў. Праўда, саджаць не сталі, а далі 2 гады за тэрміноўкай. Гісторыя жа Заблоцкага была самай драматычнай з усіх. Яго ўзялі за закупкі кармоў, ад якіх дохлі жывёлы, і абвінавацілі ў перавышэнні паўнамоцтваў і ў хабары. Тэрмін свяціў вялікі, але ж замест калоніі чыноўнік нечакана паехаў у псіхіятрычную бальніцу. Экспертыза выявіла ў Заблоцкага псіхічны разлад. Цытата: «Афектыўна зараджаныя вар'яцкія ідэі шлюбнай нявернасці, якія развіваліся ў перыяд пасля здзяйснення злачынстваў». У выніку суд прызначыў Заблоцкаму прымусовае лячэнне ў псіхіятрычным стацыянары з узмоцненым рэжымам. Усё гэта было зусім нядаўна, у красавіку, але цяпер, як бачым, пацыент зноў стаў падсудзімым. Ці то чыноўніка так добра прадлячылі, што яго можна судзіць па новай, ці то што яшчэ, але зараз Заблоцкі можа сесці вельмі надоўга. Яму пагражае ад 5 да 15 гадоў калоніі. Асаблівасці беларускай эканомікі. Грошай няма, але калі для сілавікоў, то заўсёды знойдзем. У Тураве апошнім часам вядзе пакутлівае існаванне мясцовы малочны камбінат. Прадпрыемства знаходзіцца ў перадбанкрутным стане. Адной з прычын такога крызісу сталі праблемы з пастаўкамі прадукцыі ў Расію. Чыстая страта па выніках 23-го года склала больш за 40 мільёнаў рублёў. Страты стратамі, а сілавікі самі сябе не парадуюць. Да афіцыйнага дня незалежнасці тураўскі малочны камбінат падарыў гомельскаму АМАПу новы мікрааўтобус на 16 чалавек. Сцвярджаецца, што такі жэст, цытата, паказальны прыклад, як паспяховае прадпрыемства клапоціцца аб праваахоўніках. Унікальныя кадры. Больш за 100 гадоў таму ураджэнец Случчыны Аляксандр Серж-Путоўскі працаваў этнографам у Пецярбургу, але ў экспедыцыі ён ездзіў і на радзіму. І цяпер архіў яго здымкаў алічбавалі, і можна пабачыць, як выглядалі беларусы на мяжы 19 і 20 стагоддзяў. Вось, напрыклад, падворак заможнага селяніна з-пад Мазыра. А вось так выглядала ўнутры вясковая хата. Тут вы бачыце старога селяніна за працай. Ці яго гэта ўнучкі, ці проста нейкія выпадковыя дзеці, на жаль, невядома. А на гэтым здымку жанчына ў святочным строі. Гэта таксама Мазыршчына. А вось тут навучэнцы народнага вучылішча ў 1910 годзе. А вось на гэтым здымку пазіруюць чыноўнікі: валасны старшыня, пісар і суддзі. Беларускія энергетыкі і ратавальнікі дапамаглі буслянятам вярнуцца дадому пасля буры. Іх гняздо ўпала праз моцны вецер. Інцыдэнт адбыўся ў вёсцы Холмічы пад Брэстам, дзе традыцыйна селіцца шмат буслоў. Дапамагчы птушкам папрасілі мясцовыя жыхары. У выніку спецыялісты Брэстэнерга не толькі паднялі гняздо, але і для надзейнасці замацавалі яго на спецыяльнай платформе, а супрацоўнікі МНС злавілі буслянят і вярнулі іх занепакоеным бацькам, якія кружылі над людзьмі ў чаканні дапамогі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.